Салдаты выносяць з поля боя параненую дзяўчыну. Такі сюжэт песні, якую выконвае юная Ксенія. Як і многія іншыя ўдзельнікі конкурсу, яна звярнулася да ваеннай тэматыкі. Эту песню я выбрала, потому что мне очень понравился ее смысл. Она, ну, про войну, и, ну, как бы мне она очень понравилась. Это очень страшное событие, о котором мы знаем, к счастью, только понаслышке, и хотим, чтобы оно больше не повторялось. «Моладзь і час. Подзвіг у імя будучыні», так называецца конкурс. Для гэтага пакалення ваенныя падзеі — даўняя гісторыя, але песні тых гадоў не страчваюць актуальнасці. Прынамсі, з педагагічнага пункту гледжання, бо выхоўваюць у дзецях важныя якасці. Внутреннюю собранность прежде всего, отношение к своей родине. Я очень люблю такую музыку, и когда я была в молодости, я тоже, ну, много песен таких перепела. Вот. И поэтому я эти песни даю и маленьким детям в том числе, ну и, конечно, вот уже взрослым моим воспитанницам. Солнышко мое, спешащий, землю матушку ты обогрей, зайдет скорей трава, и птицы пропоют. Выключна ваеннай тэматыкай конкурс не абмяжоўваецца. Гучаць і лірычныя кампазіцыі. Даже в войну были веселые песни. Люди должны были не паниковать, и они должны были знать, что они все равно победят, и не могли сдаваться люди. Поэтому придумывались и веселые песни, чтобы как бы поднять дух. В ожидании встречи, что подарит нам вечер, пою и грущу я, а время так неспешно идет. Арганізатарамі конкурсу, які праходзіць ужо ў чацвёрты раз, выступаюць Галоўнае ўпраўленне па ідэалагічнай рабоце і справах моладзі аблвыканкама і Брэсцкі універсітэт імя Пушкіна. Каб адабраць удзельнікаў, журы давялося праглядзець каля 300 відэазаявак. В этом году было более 300 заявок. Ну и выбрали мы приблизительно сколько? 100, около 130. Просто не все дети еще и как бы приехали, у кого-то случились какие-то вот неприятности, кто-то не пришел, и поэтому не все участники как бы явились. Но вот мы все-таки довольны тем, что мы все-таки наслаждаемся присутствием этих деток, причем с разных мест, не только брестчане, это и Столинский район, и Ганцевичи, и Брестский район, Пинский, Барановичи, все, представлены почти все регионы. Пераможцаў вызначылі ў трох узроставых групах. Незалежна ад вынікаў, для кожнага з удзельнікаў гэта магчымасць заявіць пра сябе і атрымаць новы вопыт.